як затрымлівалі блогера Сергея Ціхановскага. Разбіраем дэталёва. 29 траўня каля 17 гадзіны на плошчы Савецкай у горадні з'яўляецца блогер Сергей Ціхановскі. Ён прыехаў збіраць подпісы за сваю жонку, Святлану Ціхановскую, якая вылучаецца кандыдаткай у прэзідэнты. У 19:28 у камеру Радыё Свабода трапляе жанчына, якая пазней дамагалася адказу на свае пытанні ад Сергея Ціхановскага. Вось яна прагульваецца пад руку са сваёй знаёмай і спакойна сядзіць на парапеце, не праяўляе ніякай цікавасці да Сергея Ціхановскага. У 19:35 мы завершаем свой жывы эфір і каля 19:45 з'язджаем з пікету. На гэты момант з плошчы з'ехалі і ўсе астатнія журналісты, але працягваў уздымаць на камеру аператар Ціхановскага. Прыкладна у 19:53 жанчына разам са сваёй знаёмай дамагаюцца, каб Ціхановскі адказаў на іх пытанні. Ціхановскі сыходзіць ад іх. Жанчыны настойліва патрабуюць адказу і хапаюць яго за куртку. Завязваецца спрэчка, падчас якой жанчына працягвае дамагацца адказу ад Ціхановскага на свае пытанні. Як выявілася, жанчына не ведае назвы канала Ціхановскага. На вашым канале. Так называецца. Зачем вы прыйшлі сюда? Некалькі хвілін жанчыны пераследуюць Ціхановскага і змушаюць да размовы. Прыкладна ў 20:00 на плошчы ўпершыню заўважаюць участковых міліцыянтаў у форме. Жанчына працягвае хапаць блогера за рукі і спрабуе яго спыніць. У 20:02 міліцыянты падыходзяць да жанчын. Людзі просяць іх супакоіць і адвесці з пікету. Жанчына яшчэ не паспела патлумачыць, чаго яна хоча, а міліцыянт у гэты час ужо разварочваецца і накіроўваецца ў бок Ціхановскага. Я задала вопрос чалавеку, он ад мяне убігае, я хачу получыць адвет. Блогер спрабуе пазбегнуць канфлікту і сысці. Міліцыянты пачынаюць хапаць яго за рукі. Людзі бароняць Ціхановскага і абступаюць яго, каб міліцыянты не маглі да яго дабрацца. Ён не махае рукамі, нікога не б'е. Пачынаецца тузаніна. Міліцыянт апынаецца на зямлі. Праз хвіліну на плошчы з'яўляецца АМАП. Першым затрымліваюць Сергея Ціхановскага. Людзі ў цывільным хапаюць тых, хто быў побач, і запіхваюць іх у мікрааўтобусы. У тым ліку з менскімі нумарамі. Сябра ягонай ініцыятыўнай групы Дзмітры Фурманаў сядзіць за сталом за некалькі метраў ад месца тузаніны. Да яго падбігаюць людзі ў цывільным і разам з крэслам зносяць пікету. Я стаял возле столика, где собирал подписи Дмитрий Фурманов. Подбежало 4 человека по гражданке. 2 схватили под колени, 2 под руки, и его вот так вот вместе со стулом поволокли в этот сквер. Сярод затрыманых оказался и Сергей Калмыков. Поводле яго на дзяўчыны, Ірыны, яны прыйшлі на плошчу за 10 хвілін да інцыдэнту і стараліся трымацца далей ад канфлікту. На відэа бачна, як яны стаяць на парапеце за некалькі метраў і не ўдзельнічаюць у тузаніне. Неўзабаве пасля затрымання Сергея Ціхановскага затрымліваюць і Вергілія Ушака, чалавека, які здымаў жывую трансляцыю для канала «Страна для жызні». На відэа бачна, што ён знаходзіцца за 1.5 метра ад міліцыянты і не ўдзельнічае ў тузаніне. Раней Ушаком зацікавіліся людзі ў цывільным. Вось невядомы чалавек фатаграфуе Вергілія. А тут гэты ж мужчына фатаграфуе іншых удзельнікаў пікету. Участковы міліцыянт, які апынуўся на зямлі, пэўны час заставаўся ляжаць на асфальце. Як выявілася, гэта старшы лейтэнант міліцыі Уладзімір Казлоўскі, вядомы ўдзелам у палітычных справах, якія праходзілі ў горадні. Праз некалькі гадзін пасля інцыдэнту партал Гродна Лайф паведамляе, што ў міліцыянта ушыб пярэдняй брушной сценкі. Яго не шпіталізавалі. Таксама да лекараў звярнуўся другі, нібыта пацярпелы міліцыянт. Яму шпіталізацыя не патрабавалася. Аднак ужо на заўтра, 30 траўня, Міністэрства ўнутраных спраў паведаміла, што абодва міліцыянты ляжаць у шпіталі. Другім міліцыянтам аказаўся Аляксандр Хваленя. І Казлоўскі, і Хваленя – участковыя інспектары грамадскага пункту аховы правапарадку нумар 2. Яны адказваюць за ўчастак вуліц Урублеўскага і Дамброўскага. Плошча Савецкая, дзе праходзіў пікет, адносіцца да іншага грамадскага пункту аховы правапарадку нумар 3. У шпіталі пацвердзілі, што Аляксандр Хваленя сапраўды быў шпіталізаваны. Ён паступіў 29 траўня з пашкоджаннем левага галенастопу і выпісаны 1 чэрвеня. З такім дыягназам чалавеку даволі балюча рухацца. На відэа бачна, як рашуча Аляксандр Хваленя перасоўваецца па Савецкай плошчы і спрабуе дагнаць Сергея Ціхановскага. Жанчыну, якая патрабавала ад Ціхановскага адказаў, карыстальнікі інтэрнэту знайшлі ў той жа вечар. Ёю аказалася Алена К. Яна нарадзілася ў Бабруйску, жыве ў Менску разам з дачкой і маці. Таксама ў сеціва трапілі скрыншоты фотаздымкі Алены, дзе яна прапаноўвае правесці з ёй час за грошы.
30 траўня Міністэрства ўнутраных спраў заявіла, што распачатая крымінальная справа аб нападзе на міліцыянтаў. Усяго па гэтай справе былі затрыманыя 9 чалавек: Сергей Ціханаўскі, Яўген Разніченка, Дмітры Фурманаў, Уладзімір Навумік, Вяргілі Ушак, Александр Аранович, Сергей Калмыкоў, Васіль Бабароўскі і Артём Сакаў. Цяпер па ўсёй Беларусі праходзяць вопшыкі і затрыманні сябраў каманды Святланы Ціханаўскай. Я бы на их месте с милицией поаккуратней был. А это же корпоративный народ. И потом, ну, найдет возможность, так ответит.